Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і з намі на сувязі праз скайп эканаміст Ярослаў Романчук. Добрый дзень, Ярослаў. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, спадарства. Ярослаў, вот зараз адбываюцца чатырохбаковыя перамовы у Белнафтахіме з нагоды транзіта расійскай нафты, яе якасці, з-за таго, што шэраг краінаў прыпынілі праз нафтаправод «Дружба» атрымання гэтай расійскай нафты. Здавалася б, не прымаюць там Польша, Славенія, Украіна расійскую нафту. Беларусі, што да гэтага, нафта ж расійская і гэтак далей. Але насамрэч сітуацыя не такая, наколькі я разумею, простая. Што для Беларусі азначае вся эта сітуацыя? Перш за ўсё, гэта выкананне нейкіх сваіх абавязкаў. Гэта тое, што беларускі ТЭК і беларуская нафтаперапрацоўка завязана выключна на расійскую нафту. І, як уже казаў мазырскі НПЗ, таксама быў пашкоджана абсталяванне, якое, па сутнасці, заблакавала перапрацоўку, былі зніжаны аб'ёмы, экспартныя пастаўкі таксама не выкананы. Гэта магчымасць, гэта тое, што ў трубе таксама брудная гэта нафта знаходзілася. Частка экспертаў кажа, што і да гэтага так было, і гэта тэхнічнае пытанне, і тут беларускі бок узняў гэта таму, што ёсць там іншыя прычыны, напрыклад, там звязаныя з павышэннем тарыфаў. Іншыя людзі таксама кажуць, што гэта асіметрычны такі адказ на тое, што беларусы запатрабавалі, таксама там прыгразілі нафтаправод паставіць на рамонт. Ну і па сутнасці гэта вельмі там дрэнна выглядае, перш за ўсё, у стасунках паміж Беларусю і Расіяй. А паколькі нафта гэта крыніца, нафтапрадукты крыніца 20-25% бюджэтных паступленняў, відавочна, што кожны, напрыклад, там нават 1-2% ад бюджэту гэта сотні мільёнаў даляраў страту, рэпутацыя, таксама крызіс у тым, што альбо крытычнае стаўленне таго, што можа быцца ў будучыні. Крызіс палітычны, які, на жаль, адбіваецца на канкрэтным рынку нафтапрадуктаў і нафты. Я такую канспіралагічную версію пачуў, што, маўляў, можа быць, нават расіяне адмыслова замуцілі вось такую акцыю з пастаўкамі дрэннай нафты, каб краіны адмовіліся яе пакупаць, каб у сваю чаргу, можа быць, на рынку узняліся кошты на нафту, там фьючерсы гэтыя выраслі і гэтак далей. А тады ўжо кошты выраслі расіянам добра. Ці магчыма такое? Відаць, такія канспіралогі нават яны не сябруюць з лічбамі, тому што нават калі гэта там нафты альбо 300 тысяч тонн, то мяркуючы, які дзённы абарот нафтапрадуктаў нафты, гэта такая кропля ў моры, што нават ніхто гэта не заўважыць. Тым больш расейцы таксама маглі б, напрыклад, калі хацелі б нейкім правучыць беларусаў пусціць сваю нафту праз свае нафтапрадукты, у них такія магчымасці ёсць, яны таксама гэтага не зрабілі. Так што я думаю, што можа быць, ведаеце, тут я, як чалавек, які не верыць у гэтыя тэорыі загавараў, кажу, што можа быць нейкі там форс-мажор, некая тэхнічная там недарэчнасць альбо брак, і трэба проста праз кампенсацыю з расейцамі дамовіцца, каб гэта зрабілі не ўрады, таму што, зноў, нагадаю, гэта канфлікт альбо праблема выключна суб'ектаў гаспадарання. Няхай яны паміж сабой выясняюць, няхай ідуць судзяцца, чаму павінны быць пастаўлены на кон там палітычныя стасункі. Напрыклад, Расія кажа, праз гэта ўсё, што Беларусь з'яўляецца ненадзейнымі партнерамі, трэба тут быццам ужо там і нейкіх чалавечкаў вводзіць, альбо па-іншаму ставіцца, блакаваць іншыя тавары. Так што тут, ведаеце, То есть з-за таго, што расійская нафта дрэнная па якасці, то вінаваты беларусы? Не, яны кажуць, што дрэнна трэба выконваць, ведаеце, гэта ж не то, што там прыехала фура, там один яшчык памідораў дрэнны, яго спісалі, акт зрабілі. А тут што? Нехта закачаў гэту дрэнную нафту ў нафтапровод. Трэба проста забраць з аднаго боку людзі, з другога боку людзі, прадстаўнікі дзяржаўнай там камітэт дзяржкантроля ад нас, нейкага органа там Россельхознадзор, іншага структуры адних, нейкі там, каб быў арбітр яшчэ знешні, каб, напрыклад, з Казахстана нейкага запрасілі, каб гэта было вырашэнне у такім медыяцыйным полі. Але гэтага няма, ёсць такі, вы ведаеце, такое ўражанне, што краіны амаль адзін да аднаго ўцэпяцца ў глотку, таму што адны абвінавачваюць там Расію ў том, што яны наўмысна
туды упустила брудную нафту и теперь не хочет компенсовать, а другая расейцы кажут, ну вы тут со своим компенсацыйным механизмом там у 3 разы завышили тое, что было на самой рэчы. А гэта сведчыць пра тое, што астрэйшы крызіс даверу паміж уладамі Беларусі і Расіі, які можа мець непрадказальныя наступствы. Ці ёсць магчымасць у расіян пастаўляць у Еўропу, у тую ж самую там Польшу, да прыкладу, сваю нафту праз іншыя нейкія, я не ведаю, там нафтаправоды там ці нейкім іншым чынам, ці вот калі Польша адмовілася праз нафтаправод «Дружба» атрымліваць, то это тычыцца ўсёй расійскай нафты. Недавно было прапанова, напрыклад, для Беларусі ужываць беларускія, расійскія нафтапрадукты, нафтавыя трубы, якія яна зрабіла праз сваю тэрыторыю, і тым самым яна зменшыла стратэгічнае значэнне нафтапроводаў праз тэрыторыю нашай краіны. Так што ёсць у них нафтапроводы, яна можа іх выкарыстоўваць, магчымасці тэхнічныя там ёсць, таму я не думаю, чтобы гэта было звязана з тым, каб наўмысна пераканаць альбо пераарыентаваць транзит альбо транспорт нафты менавіта праз расійскія трубаправоды. Я думаю, што гэта можа быць такі нават і тэхнічны брак, як кажуць. Я не бачу тут нейкія там пытанні, кошты не стояць той цаны, якую там сёння мы бачым можа атрымаць і Беларусь і Расія. Не тое гэта пытанне. А ўсё ж таки, якія па выніку могуць быць страты, найперш за ўсё давайте ўсё ж таки грашовыя, фінансавыя для Беларусі і для Расіі ад усёй гэтай сітуацыі? Перш за ўсё трэба зрабіць тэхнічны аўдыт на Мозыры, калі там нешта там сапсавалася з-за гэтай нафты, трэба гэта удакументаваць і прадставіць, колькі там мільёнаў даляраў. Потым трэба вылічыць страты Беларусі з-за таго, што мы згубілі экспартны патэнцыял, і сядаць за стол перамоваў з расейцамі, якія павінны падпісаць нейкі акт і дамовіцца да кампенсацыі, альбо гэта ў грашовым парадку, альбо там нафтай узяць, альбо нафтапрадуктамі. Тут жа справа да дамоўленасцяў. Але зноў, калі мы бачым нават там, кажам, пра суму 50-100 мільёнаў даляраў, то расейцы нам павінны даць 200 мільёнаў даляраў наступнага траншу. І скажуць, добра, гаспадарства, мы вам кампенсуем, альбо там дамо крыху больш. Вы там скасціце нас. У нас столько шмат розных там завязкаў, што яны могуць дамовіцца і без, калі не будзе такога надрыву палітычнага. Таму што палітычны надрыв гэта тое, што робіць, завышае цану выхада з гэтага крызіса, гэта крытычнага такога інцыдэнту, яка. Такім чынам нельга казаць, што мы зараз знаходзімся ў крызісным, крытычным стане ў адносінах Расіі як з пункту гледжання атрымання нафты, так з пункту гледжання там палітычных стасункаў, так і іншыя ўсе аспекты там звязаныя там невядома там з чым толькі можна. Так супала, што проста размова наконт там паглыблення інтэграцыі саюзнай дзяржавы, потым санкцыёнка, яблыкі і грушы, Лукашенко з паслом расійскім пікаваўся, і тут гэта яшчэ брудная нафта. І тут быццам гэта ўсё адно і то ж. Я думаю, што гэта крыху розныя рэчы, і не расійскі бок, а не беларускі бок не адмаўляецца ад таго, што там баланс пастаўкі нафты 18 мільёнаў тонн перагледжаны, ён застаецца. Зноў пытанне кампенсацыі Расіі страт Беларусі ад падаткавага манеўра застаецца, але оно відавочна не вырашыцца, таму што Расія кажа, калі вы прэтэндуеце на тое, каб атрымаць кампенсацыю, тады трэба паглыбляць інтэграцыю. Трэба тады зрабіць так, каб беларускія НПЗ мелі такі статус, як расійскія. А гэта магчыма толькі праз прыватызацыю, а на расійскі бок на гэтых варунках, якія сёння існуюць, не збіраецца купляць беларускія НПЗ, альбо праз змяненне статусу самой Беларусі, дзяржавы. Таму я думаю, тут вырашэнне гэтага пытання ляжыць у плоскасці не там давайте нам кампенсацыю, альбо мы там перакрыем трубу, а просто трэба выкарыстоўваць гэты шанец для таго, каб развіваць і ствараць новыя варункі для вытворцаў на тэрыторыі Беларусі і тых самых расіян, якія маглі бы быць заахвочаны вытворчасцю тых самых санкцыённых прадуктаў.
Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі праз скайп быў эканаміст Ярослаў Романчук. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё.